Добрый вечер, шановные телеглядачи. Мы рады зноў сустрэцца з вами у тэлекавярні «Вячэрні Віцебск». Усім добрый вечар. Ну вось прыемна так пачынаць новы тыдзень з табой, Сяржук. Панядзелак, што можа быць лепш? За понедельник? За понедельник может быть лепей только пятница. Вось учора быў міжнародны дзень адмовы ад інтэрнэту, я яго святкаваць, вядома, не стаў. Таму зараз... І мне надакучваў там перыядычна ўвечары. Пра тое, што пісалі ў інтэрнэце, што каментавалі карыстальнікі. У гэтым годзе эксперты прагназуюць прырост, нават бум турызму у Беларусі. Гэта звязана з тым, што ў цёплых краінах зараз неспакойна. Партал 34 Travel апублікаваў спіс гарадоў, які абавязкова трэба наведаць у Беларусі. У гэты топ патрапілі Маладзечна, Бабруйск, Пінск і 3 гарады Віцебскай вобласці: Глыбокая, Полацк і Наваполацк. Віцебск у гэты спіс не трапіў, ну і не трэба, у нас лета і так насычанае. Дарэчы, як паведамляе партал Віцебічы, да славянскага базару правядуць капітальны ремонт Віцебск гатэля, ну, карацей, гасцініцы Віцебск. У номерах плануюць паставіць новую мэблю і абсталяванне, зрабіць частковую перапланіроўку і змяніць дызайн, а пачнуць з усталявання 259 вокнаў. Вось мы нават і даведаліся, колькі іх там. У якой другой нават праграме можна пра гэта даведацца, а вось. У суботу ў Віцебску завяршыўся міжнародны турнір па тэнісе сярод невідушчых. Як паведамляе Тутбай, у спаборніцтвах по шоу-даун, так яшчэ называюць гэты від тэніса, прынялі ўдзел каля 30 спартсменаў. Гэта беларускія спартсмены, а таксама госці з Масквы, Калінінграда і Цвіры. Дарэчы, у сакавіку ў Празе адбудзецца міжнародны турнір, і нашу краіну на ім будуць прадстаўляць віцябляне Уладзімір Літвінаў і Аксана Іванова. Ну і яшчэ адно спаборніцтва прайшло ў Віцебскай вобласці. 28 студзеня адбылося ралі паміж аграгарадкамі Парыж-Мосар. На старт выйшлі 8 трактароў, 2 гусенічных і 6 колавых машын беларускай вытворчасці, а гоншчыкі гэта былі працаўнікі МТЗ. 17 кіламетраў трасы прайшлі па бездарожжы, у тым ліку і праз балота. Пераможцы падняліся на п'едэстал і палівалі адзін аднаго шампанскім у -6. А пасля завяршэння гонак адбыўся яшчэ і трактарны футбол. Ідэя мерапрыемства так спадабалася публікі, уладам, што яна можа нават стаць ужо і традыцыйнай. Я думаю, што трактарны футбол можна зараз на нашай сучаснай плошчы Перамогі таксама рабіць. Месца хапае. Мне здаецца, што відовішча будзе шыкоўнае. Трактарны футбол гэта адзіны шанец нам перамагчы нават у сур'ёзных нейкіх спаборніцтвах по футболе. Ну так, навіны. Добра, цікавыя навіны, але вось навіны пра турыстычны бум, так, я думаю, што пасля сённяшняй нашай праграмы таксама ў гэты спіс яшчэ далучыцца і вёска Лётцы. Ну, якая вось побач з Віцебскам, да? Так. А чаму, даведаемся літаральна вось праз некалькі секунд. Мы пачынаем. Як мы і казалі, вы ўжо даведаліся, пэўна, што сёння размова у нас пойдзе пра вёсачку Лётцы, ці вёску, ці вялікае там сяло. Зараз мы даведаемся, таму што нашы госці пра гэта ведаюць дакладна. Гэта Михаил Дук у нас сёння, дырэктар Летчанскай базавай школы і краязнаўца, і, як сказаў, мясцовы лідар, так? І Алексей Глот, настаўнік дадатковай адукацыі Віцебскага раёна. І вось, як Михаил мне яго прадставіць, ткач у 7 пакаленнях. Вось такі у нас сёння госці, ну і адразу да лётцаў. Я вось Михаил ўжо казаў, што калі рыхтаваліся да эфіра, адразу знаёмыя пыталіся, што задай гэта пытанне, адкуль назва Лётцы? Хто там лётае, што за аэрадром такі? Вось чаму Лётцы? Добрый вечер, паважаныя сябры. Канешне, трэба дакладна ведаць, куды вы ад'язджаеце, куды вы заязджаеце, каб паглядзець. Але Лётцы у нас у двух асобах. Вялікія Лётцы, дзе я жыву, і малыя. Гэта даволі сталы населены пункт, Вялікія Лётцы, і асноўная версія паходжання – гэта месца дзеля летняга адпачынку на аднайменным возеры. Яно так і мела назву спачатку Летцо, Летцэ, менавіта летам. Ёсць такая версія, што там месцілася перасовачнае жытло нарыхтоўшчыкаў сыравіны, паляўнічых, якія маглі лётаць з аднаго на другое месца і набіваць сабе звяроў, звяр'я.
И третья версия, такая так само цікавая, легендарная, что это ушанаванне язычніцкага духа летавіцы, маладога, у прывабным абліччы, ну, часцей за ўсё жаночым. Вось такая цікавая гісторыя стварэння. Што за летавіца, я ведаю, там у вас нейкая легенда ёсць таксама, так? Так, так. Пра яе, гэта ўсё ж яна. Летавіца — это жанчына, маладая асоба з даўгімі жоўтымі валасамі, якая появляется з возера і маніць, і заманіваюць у свае путы. На кшталт сірэны. Хлопцаў, конечно. Ага. Каго ж її вабіць. Вот такая не вельмі добрая дзяўчына, да? Ну, чаму не вельмі добрая? Яна маніць усіх турыстаў у лётцы. А, Гэта легенда. Яна дасць нам, я так спадзяюся, новых турыстаў. Ну, вы яе не бачылі, конечно. Дзякуй Богу. І Яшчэ не час. я не бачу ее ні ў якім разе, асабліва гэта інфармацыя для маёй жонкі. Я не бачу. Там яна вельмі небяспечная, можа зацягнуць у омут і нічога не будзе. Вы ведаеце, зараз жа ёсць тэндэнцыя ўсе вёскі называць аграгарадкамі. Ну, гэта неяк сучасна, неяк па-іншаму гучыць. Вам як больш падабаецца? Усё ж такі вёска ці гэта ўжо аграгарадок? Вы ведаеце, лётцы і малы, і вялікія ўсё ж з'яўляюцца вёскамі. Хаця там ёсць такая даволі багатая інфраструктура, але ж непаўторная прырода, лясы, рэчкі, два возера лічанскае і шэвенскае, яны з'яўляюцца лётцамі, з'яўляюцца вёскамі насамрэч. Аграгарадок, на мой погляд, это даволі штучнае ўтварэнне. Ну і гэта нешта новае, нават без гісторыі, без... Яно такое не маляўнічае, яно не Так, маляўнічае. так. Цяжкаватая. Цяжкавата, Гарадок цяжкаватая. да. Вёска- Вёсачка такая лёгкая. Конечно, і Прывабная. у вёсцы Летуценная. захоўваецца Так, так, культура. Культура народа жыве менавіта ў вёсцы, на мой погляд. Ну вось калі мы вернемся да той навіны, як казаў Іван, да, што з Віцебскай вобласці трапілі глыбока, нагадаю, Іван, што Віцебскі ще і паставы, здаецца, так? Наваполацк. Новаполацк. Ну, Полацк, Наваполацк, яны побач. Калі, ну, глядзіце, зараз, напрыклад, у суседзяў у краінах, напрыклад, у Расіі, да, зараз вельмі папулярныя сталі нейкія здымкі, фільмы пра вёскі. У нас таксама былі там некаторыя праграмы такія, але пайшоў бум сапраўды такі не па вялікіх гарадах, да, па абласных цэнтрах, нейкіх па раённых цэнтрах, а распрацоўваюцца нейкія маршруты па вёсках, мястэчках, такіх, ну, аграгарадках, зноў-такі, ну, куды ўжо падзенешся. Вось. Лётцы, як вы лічыце, ці варта вось уключаць у турыстычныя маршруты? Я лічу, што для Віцебскага раёна лётцы — гэта своеасаблівая турыстычная мекка. Таму што прывабная прырода, па-першае, а па-другое, у малых лётцах шмат такіх устаноў, дзе можна палепшыць сваё здароўе. Это санаторый «Железнодорожник», ці, можа, па-беларуску «Чыгуначнік». І менавіта лётцы Федэрацыі прафсаюзаў з даволі сучасным усталяваннем. Яны зараз у трендзе, і кожны можа выбраць на свой густ. І наогул Лічанскі сельскі савет, ён вельмі багаты на цікавую гісторыю. Можа, не ўсе ведаюць, што побач ёсць хутар былога самага легендарнага вялікага чалавека Фёдора Махнова. Гэта побліз Стараселля. Потым Здаецца, у старым сяле, так? у старым сяле ёсць і музей. народны музей, і варта запрасіць сюды. Іван, вось ты ведаеш рост Фёдора Махнова? Ой, мы нават некалькі разоў тут казалі пра Фёдора Махнова. Здаецца, Мне сорамна. 2,85, калі я не памыляюся. Так, Таму і зараз то ён быў Сёння ўжо дзень адмовы ад інтэрнэта няма, таму можаш паглядзець. 2,85. О, 2,85. Ну, ты падрыхтаваўся. Ну, Ну, конечно. заўжды. І ў гэтым музеі ёсць захаваўся ложак яго, і побач захаваўся будынак былой ткацкай школы. І зараз ёсць спробы аднавіць менавіта, каб і дзеці, і дарослыя маглі папрацаваць рукамі, адарвацца ад інтэрнэта, зрабіць нешта, што захаваецца, што можна перадаць, паказаць, і там будзе нейкі код. Арнамент — гэта зараз тое, што яднае нацыю, тое, што цікавіць. Пэўны знак, значэнне. Конечно. Таго.
Ну, гэта мы до гэтага, я думаю, вернемся так больш падрабязна. Да? Добра. У нас, я веду, вы прынеслі здымкі, у нас рэжысёр можа іх паказаць, мы, можа, пакажам здымкі, каб зацікавіць адразу гледачоў, Так. і будзем каментаваць іх. Так што, вось, Добра. вось здымачкі, гэта краязнаўчай дзейнасці, так разумею, Так, тут ваша. цудоўныя краявіды. Гэта у нас былі паходы побач наваколляў. Мы ладзілі імпрэзы, мы рабілі таксама святы прыроднага цыклу. Ну, дзецям падабаецца, і ўсё пачалось з таго, што гадоў 5 таму супрацоўнік Віцебскага краязнаўчага раённага музея Владзь Булаўскі прапанаваў мне правесці экскурсію, першую фэст экскурсаводаў. І я ўбачыў, што людзям цікава, яны былі здзіўлены, што побач з вялікім горадам захаваліся рэшткі брукаванкі, захаваліся старыя курганы, якія варта паглядзець, захаваліся рэшткі былой сядзібы. Гэта вашы вучні, так, я разумею? Гэта вучні, гэта момант урачысты ўжо ўзнагароджання нашай школы ноутбукам, які мы здолелі атрымаць за ўдзел у другім конкурсе. А вось тут мы бачым самага вялікага чалавека ў свеце у асобе Вадзіма Скрутова, дырэктара старасельскай школы. І я у асобе акадэміка Адамова, таму што наш аддзел адукацыі года 2 таму далучылі аддзел спорту і турызму, а педагогі ўсе людзі крэатыўныя. І вось мы часцяком ажыццяўляем такія імпрэзы, івент-праекты, дзе людзі могуць убачыць людзей у строі народным, у старажытных, так, як апраналіся людзі 100 год таму. Гэта надзвычай цікава. А строі гэтыя вы самі аднаўляеце? Так. Гэтыя строі мы аднаўлялі па спецыяльнай праграме ПРАН па развіццю сельскіх населеных пунктаў. І мы плённа працавалі увесь мінулы год. Был шэраг мерапрыемстваў. І ўсё гэта напрыканцы вылілася у такі выніковую імпрэзу на беразе возера Шэвенска. Туды былі сабраныя шмат калектываў народных, нейкі такі вялікі флэшмоб па народных танцах. І там людзі маглі пабачыць гэтыя касцюмы, якія мы распрацоўвалі на гістарычным матэрыяле. Я думаю, Алексей таксама дапамагаў, не? Канешне, а як без яго? Вось паясы, вось гэта якраз рабілася для таго, каб гэтая сама сустрэча Михайла Леонидовича была справа, каб мы усе ў гарызантальнай сутнасці троха трэба паглядзець на зоркі. І якраз да гэтага, што у вас, як это вы кажаце, была сустрэча гэтая, якраз і рабіўся гэты паяс, ён называецца паяс-целец. У зоркі гэта зверху яны проста рассыпаны калядныя. Гэта ён сучасны, але... Гэта сучасны. Гэта сучасны менавіта па таму асяродку. Гэта верасень, кастрычнік, лістапад, восеньскі такі якраз той момант, калі на ўсходзе уздымаецца сузор'е цельца. А сузор'е цельца яно пазначае, што надыход зімы. Поэтому надыход зімы, калядныя зоркі, гэта лётцы. Я першы раз пачуў, што это оказывается ад слова лятаць, я думаю, што это ледзянец. Что-то обледянелое ад льда. Так. Таму што гэтыя возеры, Шэвенскае і Лічанскае. Яно, мне здаецца, як яно называецца, марэннага тыпу. То есть яно ледніковага паходжання. І поэтому там вот это вот сама... Варта было б не лёд, не праз Д, а праз Д. Праз Д, ледзянае. Вы ведаеце, ёсць сенсацыя ў прамым эфіры. Ёсць версія на древних мапах, ёсць напісанне праз Д, ледыцо. Па-польскаму. Можа, Алексей мае рацыю ў гэтым пытанні? Чым больш версій, тым больш цікава турыстам. Тым больш турыстаў. Конечно, тому что я уже, які год я уже там працую, уже не першы. І тая
як сказаць, абстановішча, аура, вот як сказаць, чтобы было тут і паветра, і вадзяністасць, так скажем, да, вот гэта вот эта ціша, менавіта вектор вертыкальны, то есть там нету вятроў, там вось усё дыхае сабой, і вось чалавека уздымае на наступны крок, да, крок уверх. То есть вот эта вот градация, вот у нас, тут, коли вы поглядите, вот у нас есть такая сноп-багач, мы выткали, да, вот это вот, хлопцы школы, вот, хлопцы дзяўчаты, вот, это коллективная праца, потому что это, ну, чатырохнітовы адказ дастаткова складаная для пяцікласнікаў, семікласнікаў, вот, поэтому яны вот зрабілі вот такое вот. Гэта называецца жытнёвая баба. Жытнёвая баба гэта што? Гэта сэнс менавіта, калі заканчваецца пасяўныя работы, і гэта жытнёвая баба, сноп, рабіўся цар, сноп, цар жыта, пшаніцы, да, вось, і ставіўся ў чырвоны кут. Чырвоны кут. Вот такая жытняя баба. І потым вось мы такі вырашылі зрабіць вось такой вось выяву. Ну гэта ж быў, ну, пасля іконы, скажем, галоўны такі сімвал у чырвоным куце, так, гэты сноп. Конечно. Ну гэта ж вы і навучаеце, так, нават ткаць гэта ўсё, гэта рабіць. Можа, пра гэта пагаварым? Калі вось гэту ткацкую, Міхал кажа, ткацкую школу аднаўляць, то хто будзе ёй займацца? Цікава, хто? Да, хто будзеце? Вы ведаеце, што наколькі мне вядома, нават былы будынак аддаюць гэтай ткацкай школы, зараз пэўныя працы ідуць там. Гэта што муры засталіся, да, так. Зверху можна надстройку зрабіць. Так, так. І становішча зараз яго якое? У ім пакуль што няма магчымасцю рабіць нейкі зарядкі раней ладзіць? там быў будынак аптэкі, зараз ён перасунуўся ў амбулаторыю, а будынак ён ніяк не выкарыстоўваўся. І дзякуй Богу, што такая ідэя адчыніць там школу, якая будзе карысна і для дзетак. І туды можна запрашаць майстроў і з гораду ладзіць імпрэзы. Я нават ведаю, што Станіслав Цілка, які стаяў, ну, у пачатку ўсіх адамаўскіх фэстаў. Для вытокаў гэтых. Для вытокаў, так. Мы абавязкова спынімся на гэтых адамаўскіх фэстах і так на вось сядзібе. зараз мы з ім тэлефанаваліся, абмяркоўвалі наступны. Я даведаўся, што ён быў загадчыкам экалагічнага музея, а зараз ён узначаліў ткацкі музей. Яму вельмі цікава ткацкі музей Паазер'я. З задавальненнем прыедзець, метадалагічна дапаможаць. І гэта карысная справа, таму што старасельскія ўзоры, яны былі адметныя. Каларыстыка вельмі такая незвычайная для поўначы Віцебшчыны. А чым адметныя? Чым былі непадобныя на астатнія поўначы? На астатнія паўночныя? Можа, Алексей нам як, да? Ну, в прынцыпе, калі мы займаліся гэтай справай, лінія такая, каб ёсць у наших раёнах, да, Витебской области, есть строи. И проблема паўстала, что в Витебском районе нету свайго асабістага строя адметнага. Вось. Я пытаю, и вот много у кого я запытывал такие справы, да, что, ну как, ну это город, ну что тут может быть такого культурного? Вось, я... Дольче Габбана. Конечно, конечно. Вот. Все, я говорю, а казки, а верши, а музыка своя, люди тыя, якія спяваюць. Вось. І калі я працаваў у НМЦ, вось я рабіў некаторыя запыты па школках Витебскага района, дзе я працаваў. Вось. І мне давалі былі інфармацыю такую, ну, дастаткова адцягненага характара. То есть, што мне падабаецца, які колер падабаецца, чым я люблю займацца. Да? У меня вот дзеці і дарослыя мне адказвалі, што яны любяць рабіць. Вось. І я гэта ўсё сумаваў. Вось. У меня была свая матрыца, я выстраиваў колер
колер і узор рэгіёнаў. Ну, у меня так толькі 4-5 рэгіёнаў такіх вось вёсачак я выстраіў. Вось. І по гэтаму вот я выстроіў матрыцу, і по матрыцам мы вот зрабілі вось гэтыя вось, якія вы бачыце, вось такія вот. Это вось гэтым? То есть вось гэта колер нашага рэгіёну паводле вашых апытанняў, так? Не агульны колер. З блёстачкамі глядзіць? Не агульны Са колер. стразікамі, не? Вось. Не, гэта зоркі, гэта зорная Свет. зорная разом как это складзена, ну не сузор'е это, а звездная система. Вот, зорная система такая, ну гэта в принципе рабілася на калядную зорку, потому что гэта было прысвечана Новому году, Раству Храстовому. Вось, поэтому это рабілася. А параллельно з гэтым мы выстраивали такие вот момент на кожное на лето, на весну, на осень, на зиму кожны склад колеру, кожны склад узора. І вось гэты узоры... Атрымалася, што вось гэта у нас восень, так? Да, гэта восень. Гэта вось сузор'е цельца. Мы нават Сузор'е цельца. Зараз размаўляем пра астранамічны такі аспект. Так, это ўсё астраномія. Мы живем у космосе. Космос, вообще гэта ткацтва, якім мы займаліся, да? Заняўся я. Вось я займалася моя, так скажем, маці, бабуля і далей, так, на 7 колен. Так? Вось, гэта ўсё вот эта структура жыцця не толькі нашага, так скажем, рода, да, сям'і, а так это усяго нашага асяроддзя. Усіх наших людей, колькі нашай гісторыі сколькі мы знаем, яшчэ, ну, если браць Рагнеду, если браць, можа, Глыбей, да, Полачына, так, но тут былі людзі, і яны заўсёды сябе лічылі, вот мы тут, а Бог наверсе. Вось. І яны выстраивали свае адносіны свае, выстраивали вертыкальныя. І по гэтаму ткацтва само по сабе, яно было вертыкальнае. Першыя ткацкія станы былі вертыкальныя. То есть налічваліся... Это не зараз тое, што, да? Гэта не зараз. Прастора. Гэта ўжо Варштат. Это уже немецкое подвержение. Ну, нельга казаць, што гэта Deutschland, да? Это немцы. Вось. І гэта вот эта справа, вот вертыкалі, вось, она потым перайшла на гарызанталь. Так дакладней наоборот. Да, на гарызанталь. Вось. І гэта вертыкаль, вот я тут, Бог там, на зорка, на небе, зоркі сияюць і на нас паказваюць. Так? То есть чалавек радзіўся, зорка загарэлася, запалілася. Так? Вось. Чалавек памёр, зорка знікла. Так? Вось. І сам сэнс рушніка, вось, 360 зорок. 360 ниточек. Какие 360? Что такое 360? Это 300... год прикладно. Год. Так, плюс сколько? Плюс 5 или 6? Плюс 5-6. Что такое 360 и 1 от 360? Это шаг Солнца. Градус – это шаг по-грецки. Вот. Это прошло Солнце на один круг. Вось. И вот это менавіта сама сутнасць каждой зорки занотовывается на рушнику 360 ниточек вертикальных, это 360 шагов сонечных. И вот по кругу идет солнцезворот, да? И ты, кто такой был жрец, у нас Волх, да, кто там яшчэ, вот, и он просто записывал тыя моменты, тыя, нельга сказать, что это была история, это просто записывалася, ну, ситуация. Просто ситуация на небе. Вот зорка упала, трэба было записать. И вот жрец закладывал сюды пэўную нитку. Там які были колеры, там, ну, в основном это было 4. Чырвоны, жоўты, чорны, сіні, зялёны. Вось. Ну, чорны, як сам по сабе, ён мае сэнс такі, как бы пагранічны. Ці гэта земля для удабрення, як это было ў егіпцян, так? Вось.
А у нас гэта чорны як потусторонний свет. Вот. Цямно, калі гэта Мы ноч. тут бачым на вось гэтай Так. на гэтых снапах. Але ж тут, я так разумею, гэта з зямлёй звязана, не? Гэта звязана таксама гэта- з зямлёй, но Але ж з тым светам таксама. з тым светам таксама. Но паглядзіце, што тут яшчэ ёсць суровы, ну, шэры, так? Колер, вось да? Шэры паміж колер. гэтымі, так. Вось, гэта... Паміж А ты Э, правильно трымаеш? Мне здаецца, Гэта што зараз той чалавек, свет гэта галава, знаходзіцца... все правильно, гэта А, ўсё зверху. Прабачце. Все правильно. Гэта галава. Вот. Чалавек, сэнс такі, што чалавек гэта суровы, ну, як казаў, я мужик беларус, пан Сахі да, касы, касы захід. Вось, Белый сам. да, темный Тёмный гус, сам, белый темный гус. сам, белый Чёрный гус. сам, Да, белый да, гус, да, да. да. Вот, Кстати, вот эта две справа, волосы. да, вот мужчынская пачатак, вось мужчынскі пачатак, ён троху отодвигае гэты, ну, хаос. Чорны колер гэта хаос. Потым да чорнага дадаецца вось у тельца фіолетавый. Гэта таксама хаос, но ён ужо упарадкаваны, гэта космос. Космос, ён ідзе па закону. Законы быцця, так? Гэта ўжо дасканаласць нейкая. Гэта дасканаласць, Сістэма, гэта гэта ўжо сістэма, гэта ўжо сістэма. Вось. І потым ад гэтага, што такое фіолетавы колер? Гэта чырвоны разам з сінім. Вось. Яны раз'ядналіся, чырвоны гэта зямля, сіні гэта неба. Вось яны раз'ядналіся, і паміж імі можна дадаць, што зялёны. Вось і получылася гэта траўка, зямля, неба, вось наш сусвет. І вот этот сусвет мы зялёны тут не падавалі, потому што я зялёны і белы я ураўноўваю. Гэта, калі белы гэта паветра, зялёны гэта проста жыццё. Вот. Ці гэта будзе зялёная трава, дрэвы і ўсё астатняе, ці гэта проста будзе вопратка у дзяўчыны, у хлопца там. Вось такі. А адкажыце, калі ласка, хто вам гэта ўсё патлумачыў? Да, вось. Гэта Таму што вы нейкія сказалі, што веды, якія вы знайшлі, ці гэта уласныя, да, нейкія? Ці вы прыйшлі да гэтага, я гэта не ведаю. уласны, я так скажу, што вот я калі займаўся, я ж пра гэта расказаў, што калі я займаўся, вось робіў апытанне, вось і па гэтаму я якраз і дайшоў да гэтага, што вот это што тычыцца нашага рэгіёну. Ну, канешне, я ж вучыўся па кніжках, вось, таму што без кніжак зараз такіх спраў ты нідзе не знойдзеш. Вось, поэтому з інтэрнета ты скачаеш 50% навряд ці. Без интернета мы працуем. Без інтэрнета мы працуем, поэтому Ну, такі вот І па справы. большай частцы гэта будзе нешта нават кітайскія нейкія мадэлі, так? Можа і так. Я хацеў такое запытацца ўсё пра тое, што вы сказалі, што Мгм. ўжо ў сёмым пакаленні Можа, давай мы зараз займаецеся ткацтвам. С космоса на Землю. вернемся до космосу, да, і до сьомого пакалення. Ты яшчэ Спачатку, ну, давай не, давайте постараемся Полякали трохи. зараз паглядзець афішу, да, крыху перарвемся, Пажыць надо, а да. потым вернемся ўжо до нашага космосу і да лётцаў таксама. У нас яшчэ шмат чаго ёсць Так, паведаміць. так. Давайте паглядзім зараз афішу. Кинотеатр «Дом кино» представляет приключенческий фильм «Великая стена». Группа авантюристов направляется в Китай, чтобы выведать секрет черного пороха и вернуться с ним в Европу. Но по пути на группу путешественников нападает странное существо, и до Великой Китайской стены доберутся только двое. Здесь чужакам предстоит узнать о настоящей тайне Великой Китайской стены. Начало показов в 9:50, 16:40 и 21:20. Золотое кольцо Витебска «Двина» приглашает на выставку цветной графики Тимура Гарипова «Сказки из Старого Востока». Восток всегда привлекал внимание и поражал воображение соискателей чудесного. Восток величественно таинственен и бесконечно многообразен. На протяжении тысячелетий изменчивый лик Востока формировали многочисленные культуры, философии и религии. В экспозицию вошла серия работ восточной тематики, дополненных стихами автора. Выставка открыта с 10:00. Национальный академический драматический театр имени Куба Колоса представляет мелодраму в двух действиях «Мотылёк, мотылёк», посвященную юбилею заслуженной артистки Республики Беларусь Тамары Скворцовой.
Эдда – немолодая, но еще красивая дама, легко порхавшая по жизни и привыкшая к роскоши. К концу жизни она живет одиноко. Каждый вечер она ждет гостей, но никто не приходит, и телефон молчит. Но в один день происходит событие, которое заставит ее вспомнить о своем прошлом. Начало в 19:00. Ну, вось такія падзеі адбываюцца ў нашым горадзе, а мы ўсё ж такі вяртаемся да нашай размовы. І Іван, цікавіць, мы ўжо калі тэму ткацтва, да, мы ўжо, думаю, завершым зараз. А нет. А не? Не, ну я хотел запытацца, вы першы мужчына у родзе, які займаецца Ну, ткацтвам? в принципе, наверное, да. То есть не, дагэтуль былі маці, Першы бабуля? паслядоўнік, можа так сказаць, таму што сэнс у чым, што я, калі займаўся ткацтвам Егіпта, ткацтвам Месапатаміі, ну, колькі б не атрымоўвалася, я мала да гэтага дайшоў, вось, што там займаліся толькі мужчын ткацтвам. Мгм. Вось. А тут Не- наадварот. Ну, тут справа троху не ў тым. Тут у нас уже, бачыце, вертыкаль перайшла ў гарызанталь. Мгм. Вось. Поэтому у нас ткацкие вот эти новые, ну, станки, немецкие варштаты, да, как я называл, да, вось кросны наши цяперашнія. Вось яны самі по сабе менавіта по гэтаму і ну, троху збілі нас з панталыку за гэтыя тысячагоддзі, да? Таму што справа ў тым, што самі ткачы заўсёды былі мужчыны. Вось. Вось І як. калі глядзець на вот я калі быў у Тегеране, это Персия, Иран, вот, так там ткачи были мужчины, вот диваны персидские, да, диваны, персидские диваны робили мужчины. Вот. Як у нас слуцкія паясы. Як слуцкія паясы, так. Ось, ну і яшчэ кажу, што я прыйшоў да той высновы, што само ткацтва, яно было не патрэбна, таму што адзенне, якое раней рабілася, яно рабілася з шэрсці, вось, і вязалася ці са скуры, якое выраблялася, вось, поэтому тут у мяне не было такого, не стыкавалася. Чаму менавіта лён, які трэба было выпрацоўваць, ну, вельмі цяжка выпрацаваць, лепей выбраць воўны, зрабіць воўны, так? Вось, скруціць гэтую нітку і потым зрабіць там што-небудзь з, ну, адзення, так, напрыклад. Вось. А тут трэба было яго вырасціць, зняць, апрацаваць, зрабіць гэтую нітку, І толькі потым ужо расчасаць яе. Гэта ж так складана гэта ўсё было, а пасля ўжо, бачыш, колькі тут пасярэдзіне і пакрой не падышоў, так? тут, да, закруціць. Вось. І тут вот. І атрымалася што? Што, в прынцыпе, я выйшаў да высновы, што ткацтвам займаліся толькі жрацы, якія займаліся толькі зоркамі. Вось. І тая, ну, асноўная, ну, не асноўная каста, а высокая каста, якая была приближена да неба. То есть гэта былі фараоны, вось, і як іх там называюць там, ну, Ваня, калі хочаш стаць бліжэй да фараона, кросны табе ў рукі. Давайте зараз все ж таки вернемся таксама да лётцу, так, калі мы кажам як пра турыстычны аб'ект, который знаходзіцца зусім побач з Віцебскім, тут літаральна тут 10-11 кіламетраў, да, як падае, напрыклад, энцыклапедыя. І як зараз ужо модна казаць, не паходы, а вандроўкі, да, вандроўкі, напрыклад, выходнага дня. Вось, Михаил, я думаю, вы нам скажаце, чым адметны лётцы непасрэдна як аб'ект турыстычны, вось там і крыніца, і дуб волат, вось распавядзіце, чым зацікавіць гараджаніна? Ну, зараз вельмі модная такая тэма, як дауншыфтінг. Тыя людзі, якія шмат працуюць за камп'ютарам, яны вельмі, ім вельмі бракуе паветра, ім вельмі бракуе нейкай зялёнай травы. Вады чыстай, а не кавы, напрыклад. Так, так. І яны з задавальненнем могуць выбрацца, гэта недалёка. Добрая
у нас такая транспортные стасунки, есть и чыгуначный транспорт до малых лётцаў, до вялікіх толькі аўтотранспорт ці велосипедом. Зараз тоже это довольно модно. Так вось, у нас можна паглядзець у вялікіх лётцах і цудоўную такую выбітную крыніцу, з якой многія людзі нават і зараз карыстаюцца вадой. Ёсць легенда, і яна месца побач яе ніколі не бывае сухім. Заўжды вільгаць, яна неяк падпітвае. Потым, Что за легенда? што гэта як, я думаю, што легенда такая распаўсюджаная на ўсей тэрыторыі, што ішла Ефрасінюшка Полацкая, поставила ножку і стала біць крыніца. Ну, я думаю, што у нас такая даволі сінтэтычная нацыя, што ўсе такія прыявы адбіткі паганскага духа наклаліся на хрысціянства, і таму і святы Ну, у так нас яны перапляліся, і шмат, Да. шмат якіх легенд і паданняў пераклікаюцца таксама з розных мясцовасцяў. Асабліва, калі браць, напрыклад, адзін рэгіён, да, калі гэта Віцебская вобласць, то конечно. нават ад Браўслаўшчыны да Віцебскага раёна шмат чаго ёсць Вось, і агульнага. пасля этой крыніцы можна прайсці па невялічкім там такім шляху рэшткам брукаванкі, што для... Як так сталася, што яна захавалася? Вось, раскажыце пра гэты цуд. Вы ведаеце, раней праз вялікія лётцы праходзіў аўтобус, і менавіта праз цэнтр. А потым, калі будавалі сучасную шашу, гэта стала даволі небяспечна. Шаша прайшла абапал з боку лётцаў, а рэшткі захаваліся, і вось, на жаль, тое, што было побач людзей, разабралі на будаўнічыя матэрыялы, а крышачку на ўскрайку... Вельмі практычна. Да, на ўскрайку там людзі, ну, там невялікі шлях да пагоста. І вось гэта наша ёсць забабоны, што не трэба браць з пагоста. Я так менавіта думаю, што метраў... Толькі з-за гэтага яна... Ну і зараз ужо месцічы неяк пытаюцца так рабіць, каб яна захавалася. Ну, опять же, до нас дайшоў зараз аптычнае валакно, і ўскрай крышку брукаванкі папсавалі. Ну, бачыце, што адбываецца так, што прагрэс, ён уздзейнічае. Але ж метраў 100-120 засталося шыкоўна, і там улетку ці ўзімку можна зрабіць такі фотаздымак, нібыта ты у 19 стагоддзі. Побач толькі зеляніна, брукаванка і неба наваколле. І тут я згоден з Алексеем Павловичем, ён заўважыў, што самі лётцы, хто до нас ездзіў, яны расположены ў такім на ўзбярэжжы Лога. І там цікавы склад і глебаў, і цікавы склад вады. Все ведаюць, што гэта бренд Лячанская мінералачка. Да, і зараз здабываецца з некалькіх свідравін, падымаецца, што бутиліруецца, што застаецца дзеля ўжывання без у такім чыстым відзе, крышачку разбаўленыя, і людзі прымаюць ванны. І ёсць такія звесткі, што вельмі дапамагаюць пры захворванні цукроўкай. Людзі лечацца, набіраюць з сабой вады і прыязджаюць традыцыйна, гэта вада ўжо... То есть там можна падысці, нават набраць гэтай вады, ніякіх абмежаванняў няма. Ну, гэта калі вы купілі курсовачку, путёвачку. Ну ўсё, тады зразумела. Будзем нават лячыцца нашымі спадручнымі. Всё, не паеду. Нічого, ёсць там, ёсць жа не толькі галоўны ўваход, там можна дамой. А вось зараз падрабязней, як там абысці так, чтоб не трапіць. Вось нам карту, да, і маршрут. Калі, Іван, вы приедете і... Вы мяне правядзеце. Да, конечно, мы звернемся, скажем, гэта ж палячыцца, гэта ж на... Яму ж трэба. Паглядзіце на гэтага. Ну, зашмат гэтай вады, яно не Сядзіць у карысна. гэтым інтэрнэце там. Яно не карысна для здароўя, ну, што задужа, то не здорова, казалі заўжды. І вось гэтыя мясціны яшчэ чаму так полюбіліся нашаму батаніку?
Вось про ботаніку. Про ботаніку. Давайте про ботаніку. Тому про нашого ботаніка ми про його ще ні слова не сказали. Самое головне, що у Лёдцах був ботанічний сад знакомитий. Так. Ви ведаєте, що зараз дітки сміються, коли скажуть, що от ботанік у нас живе. Вони рагочуть, бо це така некий завучка, той, хто не вельми такі спортового складу чоловік. Але ж десь у середині 19 століття на этих землях поселився Владимир Владимирович Адамов, який і складає основну таку адметнасць нашай вёсачкі. Ён захаваў пасля сябе сядзібу, якая дасталася яму ад бацькоў. Бацькі яго жылі ў Старой Ладогі, і там захаваліся іх сядзібныя пабудовы. І наогул даволі цікавыя гістарычныя асобы. Бацька Адаму яго узначаліваў юрыдычны дэпартамент і захварэў на базедаву хваробу, і у Баден-Бадене ён памёр. Наш Владимир Владимирович зарана стаў сіратой, і маці выйшла, абралася шлюбам з чалавекам, які такое ж прозвішча меў. Шварц, можа, нейкі далёкі сваяк, то бок мы не маглі ніяк разабраць, чаму ўладальнік сядзібы Шварц. Доўга шукалі, дзякуючы працы ў мінулым годзе ў абласным архіве, і менавіта Святлане Месаедавай, мы знайшлі безліч гаспадарчых дакументаў і будзем апрацоўваць. Это будзе вельмі цікавая інфармацыя, што Шварцы засталіся жыць, яны былі мецэнатамі, і ў іх часцяком збіраліся знакамітыя мастакі таго часу. То бок Кустодзіў у знак удзячнасці зрабіў 2 ці 3 малюнка менавіта гэтай іх старой сядзібы. А сын Владимир Владимирович Адамов, ён як дзіця паехаў у свет і шмат працаваў. Ён вучыўся і ў замежжы, і вярнуўся ў нас. І 100 год таму прыкладна яго ботанічны сад набыў такую самую моц, самую велічную славу. Ён перапісваўся з многімі ботанічнымі садамі, і французскімі, швейцарскімі, і ў Рызе, і ў Петербурзе, дзе ён навучыўся. І так сталася, што нават перад тым, як ужо прагрымела рэвалюцыя, рэвалюцыйныя падзеі, ён пісаў сваім сябрам, што дашліце мне раслін у новы сад, які зараз будзе арганізоўвацца ў Віцебску, побач з вамі, вось на вуліцы, на якой мы зараз Про здорову ад нашай студыі. Мне прыемна, што усе госці, якія кажуць пра нейкія праекты, звяртаюцца да вас: ну будьце нашым інфармацыйным партнерам. І вы ўсе кажаце: канешне, мы будзем вашым інфармацыйным партнерам. Дык вось ботанічны сад, ён прылажыў руку да з'яўлення ў Віцебску, і акрамя таго, у яго расло 400 відаў раслін, і ён цікавіўся менавіта альбіносамі. Альбіносы такі цікавыя, зараз любая гаспадыня вельмі любіць карміць. Не як усіх, а з невялічкай адметнасцю. Але, на жаль, ліхалецце грамадзянскай вайны, потым быў загад па 15-й арміі, ужо савецкай, савету, выслаць яго, насамрэч, як асобу небяспечную, што ён быў шляхотнага паходжання. Но за яго заступіліся выбітныя людзі, напісалі, што такога навукоўца няма не толькі на Віцебшчыне, а нават ва ўсім, тады так пісалі, северо-западным краі. Ён застаўся, і потым, дзесьці з 1924 года, яго ўплатнілі, забралі маёмасць, усе пабудовы пераходзілі з рук рукі, валодалі і тут і ветэрынарная акадэмія, раней это былі курсы, потым нават нейкі час і чыгунка гэтымі землямі, потым перайшлі ў акадэмію навук, і там ёсць шыкоўны, захаваўся план гэтых пабудоў.
як Што, ён... дарэчы, з Галоўнае пабудоў самае што-небудзь я што-небудзь хацеў засталося? запытаць пра калекцыю. Так, а з засталася... пабудоў, а потым вернемся, да, што засталося? Конечно, зараз застаўся сядзібны дом двухпавярховы з камня. Вось ён выглядае прывабна. Гэта адсюль, да? Так, так. Это... А тут мінулы госць нашай праграмы стаіць, дык да? гэта ж у нас Мікалай Півавар. Так, ён там распавядаў на другім адамаўскім фэсце, мы зараз вернемся, і засталіся рэшткі гаспадарчых пабудоў. Менавіта з чырвонай цэглы гэта ўсё засталося. Зараз гэты сядзібны дом, што цікава, набыў свайго ўладальніка. Малады, даволі малады хлопец, я з ім яшчэ не сустракаўся, 10 напрыканцы таго года набыў у маёмасць. Ён кажа, што займаецца будаўнічым бізнесам, вялікая сям'я, і гэта добра, што сядзіба не будзе... Ён гэтую сядзібу набыў? Ён выкупіў, да, ён набыў, таму што яна стаяла на аукцыёне, і ён усе дакументы зрабіў, і ён так выразіў зацікаўленасць нейкі куточак захаваць, там ёсць ганаровая дошка, там цікава. А ў самім памяшканні нешта ён не зможа, напрыклад, даць пад нейкі там кавалачак, там, скажем, а мы уже званем навучаны не музея, а экспазіцыі. Напрыклад, экспазіцыю. Ну, я думаю, што з ім можна размаўляць, там ёсць яшчэ будынак былога сельскага савета, там можна зрабіць экспазіцыю. Ён, калі вы ўжо згадзіцеся быць нашым інфармацыйным партнерам, так Ну, мы вам адкажам, як і ўсім. Добра, конечно. А ён будзе, я спадзяюся, дапамагаць і неяк укладаць у тое, каб ездзілі турысты. Глядзіце, гэта там тая самая сядзіба, дзе выладзілі вось гэтыя валанцёрскія суботнікі, так званыя, так? Так, так. Бок вы для гэтага чалавека ўсё там Все падрыхтавалі. расчысцілі ад бруду, ад усяго гэтага, так? Ведаеце, там вельмі вялікая тэрыторыя. Мы расчысцілі невялічкі такі куток, але ж я удзячны хлопцам і дзяўчатам з суполкі Віцебска ФУМІ, таму што маладыя гісторыкі, студэнцтва, яны цікавіліся. Вось Мікалай Васильевич ужо год 10-12 туды водзіў студэнтаў і прывозіў экскурсіі. Мы зладзілі ўжо 2 такіх адамаўскіх фэста. Першы адбыўся з удзелам шыкоўнага гурта банды Вуры. Так, былі у нас, да. Я, ну, калі сказаць так сумленна, я баяўся, што дзеці не вельмі будуць неяк успрымаць фальклор, але ж гэта шалёная энергетыка і віртуознае выкананне. Проста сядзелі як мышы і падпявалі, і падтопвалі. Ногі самі неслі ускокі. Другі фэст адбыўся з удзелам часткі гурта «Нагуаль». Вось Лёня Паўлёнак, Ягор Квартальны, яны таксама. Карці, зараз у нас ўсё роўна, каб зладзіць такі суботнік, да, з добрым намерам, ўсё роўна без музыкі не абыдзешся, і трэба нечым працягнуць. Канешне, мы вельмі удзячны, і зоркі менскія, яны прыцягваюць моладзь, яны з задавальненнем працуюць, але ў гэтым годзе мы, магчыма, зменім фармат. Раз ужо з'явіўся ўладальнік, мы, конечно, запросім там у яго дазволу папрацаваць, але ж, як вы казалі, там ёсць шыкоўны, вялікі, моцны дуб. І пасля адной з экскурсій... Это вось гэты дуб-волат, я так разумею, вось тое, што у нас тут у рамасцы ляжыць, так? Это ода лятчанскаму дубу. Так, адзін з наведальнікаў, ён зараз працуе ў краязнаўчым музеі, ён нават напісаў такую, што гэта самае прыемнае для мяне ўраджанне ода лятчанскаму дубу, і там такія цікавыя радкі. Я напрыканцы усю оду не буду чытаць, калі ласка. Вось цудоўныя такія словы. Лятчанскі дуб, ты успамін стагоддзяў. Лятчанскі дуб, ты сведка даўніны сцівой. І сад адамаўскі жыве з табой у згодзе. І возера лятчанскае любуецца табой. Дзякуй Сергею Мартиновичу. Цудоўныя радкі, і яны начиняюць нас. Мы, можа, зробім нейкую такую пляцоўку, дзе можна пасядзець у цені гэтага дуба, не только займацца прыбіраннем. То бок... Ну там можна ж і рабіць таксама нейкія імпрэзы, да?
под дубом. Вот такі Конечно. фест под Но дубом. это ж сакральная, это сакральная раслина. Ну, вось для- гэтую шыльдачку нават можна і прыбіць да гэтага дуба. каб усе- Да я прибью. Ну, дазвольце, пакуль мы яшчэ не Глядзіце. забыліся пра тое, што пачыналі з батанічнага сада. Да, Ад што гэтай калекцыі засталося? што-небудзь засталося? Так, вы ведаеце, сад здзічэў, а найбольш каштоўныя расліны перавезлі менавіта у Віцебскі батанічны Вось тут сад. праз дарогу ад нас. Так, Мгм. так, і мы зараз можам дакрануцца да такой да спадчыны Адамова. Засталіся невялічкія рэшткі калекцыяў, но яны засталіся. І мы зараз будзем працаваць, я думаю, плённа з ёсць такая грамадская пляцоўка прастора. Яны ладзяць шмат экалагічных фэстаў, яны займаюцца аховай, робяць зялёныя маршруты па нашым цудоўным горадзе. І яны займаюцца той справай, што прыносіць карысць усяму жывому. Беларусы вельмі трапётка адносіліся да расліннага свету. Так проста. Скажите, зараз вы постараетесь захаваць хотя б тое, Конечно. што ёсць. Конечно. Скажите, у нас літаральна хвіліначка, так, засталася. Што яшчэ вось так за хвіліну, што яшчэ? Я ведаю, што маршруты новыя у вас, так? Так. То есть 2 хвіліны показываецца Добра, на ну, свет. дзякуй за магчымасць. У нас яшчэ ёсць цікавая такая Birdwatching, так? birdwatching, Вось да, тое, мы- што мы казалі, назіранне за птушкамі. Конечно, побач з лётцамі у адлегласці ў 6 кіламетраў ёсць арніталагічны заказнік, Дымаўшчына і такая асоба ахоўная тэрыторыя Чортава барада. І усе віды птиц, якія месяцца ў нашым раёне, можна там сустрэць. Мы зрабілі так невялічкі праект і на наше здзіўленне атрымалі перамогу. Таму што гэта нешта новае, гэта зялёныя маршруты, на якіх гарадскія жыхары, нават замежнікі зараз адчынілі межы на 5 дзён могуць прыехаць і размясціўшись у санаторыях, і там таксама у іх зараз час такі нялёгкі у эканамічным плане, а мы распавядзём, пакажам нашых птушак, бо птушка гэта таксама сакральна, гэта пачатак жывога, пачатак І вясны. пакажаце, і можна будзе і паслухаць, карацей, ачысціцца і паглядзець так, і ткацтва, Конечно. і вадзічкі папіць, І Конечно. пафатаграфаваць. і да дуба І дакрануцца. людзі забудуць інтэрнэт і папець, і патанчыць, так што Усё запрашаем. хараство. Ласкава. Да, проезжаем у Лётцы. Я думаю, что Михаила можно знайсці ў сацыяльных сетках. Ён вельмі такі актыўны карыстальнік, як і Іван. Да, і ён больш падрабязна ўжо можа распавесці там усё. Дзякуй, што знайшлі час, што прыйшлі да нас. Плёну вам у вашай працы, канешне ж, новых турыстаў, абавязкова турыстаў і зацікаўленай моладзі, якая вось як і раней дапамагала рабіць вось лепей гэтую сядзібу расчышаць і рабіць прыгажэй проста Лётцы. І такім чынам увогуле нашу краіну. Конечно. Дзякуй, але нікуды не сыходзьце. Давайте разам паглядзім, куды ж гэтым разам занесла нашага вось такога вясёлага чалавека Сашу Крынмана. Патрапь у тэлек. В городе Витебске очень много зимующих уток, нуждающихся в вашей подкормке. И поэтому мы решили запустить флешмоб «Сделай губки уточкой». Пойдемте. Мы решили поддержать зимующих уток. Вы знаете, что там очень много уток, там много. Я видела. Вы не могли бы нам немножечко помочь и поучаствовать в нашей акции? Все, что нужно сделать, это вот сделать губки уточкой на камеру. Так. Очень красиво, спасибо большое. Вы не могли бы поддержать уток, сделав губки уточкой вот так на камеру? Можно? Так много зимующих уток, видели? Да. Мы решили поддержать этих уток, запустить акцию, чтобы люди вспомнили об утках. Сделай губки уточкой на камеру. Вы не могли бы нам помочь так? Очень много уток. Да. Я сама их кормлю иногда. Вы можете не только покормить, но и поддержать, сделать такой призыв. Мы делаем, знаете, как губки уточкой на камеру так. Можете сделать? Нет. Не надо. Это просто утиный апокалипсис. Их очень много, и, возможно, они хотят захватить наш город. Вы покормили уже? Нет еще. Да. не покормили. Вы идете за хлебом, Мы идем, да, за кормом для уток. Но чтобы сделать такой призыв, мы решили запустить акцию, сделать губы уткой, вот так. Вы не могли бы на камеру сделать губы как утка? А вы? Здравствуйте.
Кормите уток, да? Очень правильным делом занимаетесь. Мы, телеканал «Витебск», решили призвать телезрителей тоже к тому, чтобы они кормили уток, чтобы они вообще напомнили друг другу о том, что у нас в городе так много зимующих уток. Мы просим всех сделать вот так губы, как будто утка. Вот так. Называют губки уточкой. Можешь? Андрюшка, ну, Как утка сделать. Какая у вас красивая сумочка. Что там, хлеб для уток? Нет, А вы уток кормите? бывает. Мы хотим призвать всех телезрителей кормить уток, напомнить им о проблеме зимующих уток в нашем городе. Просто хотим попросить вас сделать губки уточкой вот так. Отлично. Вон, видели, сколько уток? Да. Кормите иногда? Ну, конечно. Вы тут живете рядышком? Ну, работаем. Знаете что, мы решили призвать горожан кормить уток и напомнить им вообще о существовании уток в нашем городе такой акцией «Сделай губки уточкой». Вы не могли бы на камеру сделать губки уточкой? Конечно. Очень красиво. Спасибо вам. Хорошего дня. Уважаемые телезрители, обратите внимание, вот так выглядит автомобиль человека, который не кормит уток. Возможно, это даже сами утки взяли в свои носы, клювы, баллончики и расписали машину. На сегодня все. Пока. Кормите уток. Ну, Сярджук, здаецца, мне чагосьці не хапае твайму вобразу. Вось усё добра, і па-беларускі размаўляеш. І Бо ты адмаўляешся, да? Ну давай, я прану гэты саламяны брыль. Не, вось так трэба. Ой, ну, зараз не мой крыху размер. Усе пабачуць, потым змогуць знайсці нашы выпускі на афіцыйным сайце ВТВ Бай на канале ў Ютубе, пераглядзець гэта ўсё. Конечно, і абавязкова з'ездзіць у Лёдцы трэба. Ну, вясна, калі лета будзе. Добра, на гэтым усё. На сёння шчасце, здароўя, каханне, так? А для вас спявае сёння прыгажуня, метадыст управлення Віцебск газ, салістка творчага калектыву унітарнага прадпрыемства Віцебск Аблгаз Крысціна Кашперка. Пакуль. Пакуль. Як сорву я ружик ветку, ды пушу на воду. Плыви, плыви, ружик ветка до самого броду. Ой, ружик ветка до самого броду. Ой, ружик ветка до самого броду. Плыла, плыла, ружик ветка, ды стала крутиться. Вышла мать и воду брать, и ды стала девица. Ой, воду брать, и ды стала девица. Ой, воду брать, и ды стала девица. Что ж ты, моя ружик ветка, на воде завяла? Видать, долго ружик ветка на воде лежала. Видать, долго ружик ветка на воде лежала. Ой, ты, мать, и ту водицу, что я наносила. Люби, мать, и того хлопца, что я полюбила. Что я полюбила. Что я полюбила.